Вырашыў пазнаёміць вас, сябры, з асноўнымі птушкамі, якія наведвалі наш падворак сёлетняй зімой. Першымі да кармушкі пачалі прылетаць вераб'і, якіх больш цікавіла проса. Крыху пазней да іх далучыліся сініцы, аматаркі семак. З пачаткам істотных маразоў і адначасова з надыходам Новага году убачылі зелянушак. І да гэтай пары яны з'яўляюцца галоўнымі заўсёдніцамі падворка, акрамя, вядома, вераб'ёў ды сініц. Вось зараз злева сілкуецца дарослы самец, а справа маладая зелянушка. А вось з'явілася блакітніца, ці яшчэ яе клічуць сіняя сініца. Ад вялікай сініцы ў першую чаргу адрозніваецца колерам галавы. А гэта стрынатка, ці больш вядомая як аўсянка. Бадай што найбольш памяркоўная птушка, непужлівая. На наш падворак стрынаткі прылеталі не ў вялікай колькасці. Шмат я іх бачыў ля ўзбочын дарог. Во да яе падляцелі вераб'і, прывіталіся і ўсе разам паляцелі. Мабыць, клікаць гілёў. Гэтыя доўгачаканыя прыгажуны з'явіліся апошнімі, ужо ў лютым месяцы, але затым гілі звычайна прылеталі некалькі разоў на дню. І мяркую, што адны і тыя ж птушкі, 3 самцы і самка, але здымаць атрымоўвалася часцей самцоў. Цікава, што яны задзіраліся з вераб'ямі. Вось тут добра бачна, як гіль клюнуў вераб'я. А вось тут той наважыўся ды ўпотай адпомсціў. Але ж ежы хапала ўсім, нават на раніцу часцяком заставалася. Дзякуй, птушкі, што стваралі нам добры настрой сёлетняй зімой.